Паважаныя пассажиры, троллейбус накіроўваецца по маршруте Нумар 19. Д. Наступны прыпынак Вулица Шангарской дивизии. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулица Шангарской дивизии. Наступний припинок. Свято-Троицкий храм. Наступний припинок. Свято-Троицкий храм. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, филиал Горэлектротранспорт ОАО «Гомель-Облавтотранс» приглашает на обучение по профессии водитель троллейбуса граждан в возрасте от 21 года с дальнейшим трудоустройством на предприятии. На бесплатные обучающие курсы зачисляются мужчины и женщины, прошедшие собеседование и соответствующую медицинскую комиссию. Наличие водительского удостоверения не обязательно. Ждем вас в нашем большом дружном коллективе. Телефон для справок 21 18 36. Припинок. Свято-Троицкий храм. Наступний припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбеттехника». Наступний припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбеттехника». Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбеттехника». Наступний припинок. Університет ім'я Франциска Скарини. Наступний припинок. Університет ім'я Франциска Скарини. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Університет ім'я Франциска Скарини. Наступний припинок. Універмаг Гомель. Наступний припинок. Універмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажыры, нагадваем вам, пры ўваходзе ў транспартны сродак пассажыр абавязаны здымаць наплечныя сумкі са спіны і перавозіць іх у руках. Припинок. Універмаг Гомель. Наступний припинок. Вуліца Рагачоўская. Наступний припинок. Вуліца Рагачоўская. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, троллейбус накіроўваецца по маршруте Нумар 19. Д. Припинок. Вуліца Рагачоўская. Наступний припинок. Вуліца Полесская. Наступний припинок. Вуліца Полесская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вуліца Полесская. Наступний припинок. Нікольская царква. Наступний припинок. Нікольская царква. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажыры, нагадваем вам, пры ўваходзе ў транспартны сродак пассажыр абавязаны здымаць наплечныя сумкі са спіны і перавозіць іх у руках. Припинок. Нікольская царква. Наступний припинок. Вуліца Ярославская. Наступний припинок. Вуліца Ярославская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вуліца Ярославская. Наступний припинок. Стадыён Лакаматыў. Наступний припинок. Стадыён Лакаматыў. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Стадыён Лакаматыў. Наступний припинок. Вуліца Катоўскага. Наступний припинок. Вуліца Катоўскага. Осторожно, двери зачиняются. Будьте внимательны при использовании электронных торговых площадок. Вам поступил звонок от покупателя с предложением приобрести товар, не торгуясь. Для перевода денег незнакомец просит вас перейти по ссылке, которую он направил, и указать реквизиты вашей банковской карты. Помните, получив эти данные, преступник полностью завладевает счетом своей жертвы. Никогда не переходите по сомнительным ссылкам и не совершайте денежные переводы по инструкциям, полученным в ходе общения в мессенджере. Припинок. Вуліца Катоўскага. Наступний припинок. Вуліца Бакуніна. Наступний припинок. Вуліца Бакуніна. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вуліца Бакуніна. Наступний припинок. Воєнкомат. Наступний припинок. Воєнкомат. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Воєнкомат. Наступний припинок. Проспект Речицький. Наступний припинок. Проспект Речицький.
Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, нагадваем, што пры адсутнасці білета і намеры набыць яго ў вадзіцеля пасажыр абавязаны ўваходзіць у транспартны сродак праз пярэднія дзверы і да пачатку руху тралейбуса набываць і кампаставаць набыты білет. Прыпынак. Праспект Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Наступны прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя гамельчане и гости нашего города. Вас вітае прадпрыемства Гар Электротранспорт. Жадаем прыемнай поездки. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Наступны прыпынак. Сквер Янкі Купалы. Наступны прыпынак. Сквер Янкі Купалы. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што аплата праезду ажыццяўляецца да пачатку паездкі. Пераканацца ў наяўнасці білета, а таксама грашовых сродкаў на рахунку электроннай сістэмы аплаці неабходна да ўваходу ў тралейбус. Прыпынак. Сквер Янкі Купалы. Наступны прыпынак. Парк фестывальны. Наступны прыпынак. Парк фестывальны. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, своечасова рыхтуйцеся да выхаду. Падчас руху трымайцеся за поручні. Прыпынак. Парк фестывальны. Наступны прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што пры адсутнасці білета і намеры набыць яго ў вадзіцеля пасажыр абавязаны ўваходзіць у транспартны сродак праз пярэднія дзверы і да пачатку руху тралейбуса набываць і кампаставаць набыты білет. Прыпынак. Гандлёвы дом Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Осторожно, двери зачиняются. Прыпынак. Мікрараён Рэчыцкі. Наступны прыпынак. Гіпермаркет. Наступны прыпынак. Гіпермаркет. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя гамельчане и гости нашего города. Вас вітае прадпрыемства Гар Электротранспорт. Жадаем прыемнай поездки. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак. Гіпермаркет. Наступны прыпынак. Мікрараён Маладзёжны. Наступны прыпынак. Мікрараён Маладзёжны. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што аплата праезду ажыццяўляецца да пачатку паездкі. Пераканацца ў наяўнасці білета, а таксама грашовых сродкаў на рахунку электроннай сістэмы аплаці неабходна да ўваходу ў тралейбус. Прыпынак. Мікрараён Маладзёжны. Наступны прыпынак. Сонечная. Канцавы. Наступны прыпынак. Сонечная. Канцавы. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, своечасова рыхтуйцеся да выхаду. Падчас руху трымайцеся за поручні. Прыпынак. Сонечная. Канцавы.